Ты, можа, і не чуў пра такую царкву? Беларуская грэка-каталіцкая або проста уніяцкая. Царква, якая моліцца ўсходнім чынам, але разам з папам рымскім. Жывы сплаў усходу і каталіцкага адзінства. Яна ўзнікла не ўчора. Шмат вякоў таму Кірыл і Мятод перадалі веру славянам, далі літары, пераклалі Біблію, паклалі пачатак. Праз стагоддзі на Беларусі шукалі, як застацца вернымі Хрысту і вярнуць адзінства з папам. Так нарадзілася БГКЦ. Яна ўзрасла дзякуючы тым, хто ішоў да канца. Язафат Кунцэвіч, святы, што маліўся нават падчас забойства. Яго сябар Язэп Руцкі, мітрапаліт, які будаваў веру на пакаленні. БГКЦ спрабавалі знішчыць, забараніць, перапісаць, але яна выстаяла і дыхае. Сёння гэта ўжо апостальская адміністратура. Яе вядзе ўладыка Сергей Гаек, рухавік і пастыр. Без сабораў з золатам, але з людзьмі, малітвай і сэрцам. Што тут для моладзі? Тое, што сапраўды трэба. Звычайная малітва, сустрэчы, жывыя моманты. І незвычайная, напрыклад, адзец-блогер, які кажа пра Хрыста і танцуе. Інстаграм, тік-ток, каб спыніцца і задумацца. Ёсць свая музыка, усходняя літургія, калі спявае душа. Гурт святло ўсходу. Гэта традыцыя плюс сучаснасць. Нават постпанк гурт Чабор. Музыка якраз пад гэтым відэа. У БГКЦ ёсць асобы. Яны служаць, моляцца і шукаюць разам з табой. БГКЦ гэта не пра дзедаўскую традыцыю. Гэта пра карані і пра адзінства, якое жыве ў сэрцы, у малітве, у еўхарыстыі. Мы адна царква, проста абрады розныя.